бусла. Вот уже пора, калі буслы будуць прылётаць. А ў свой час у Давыдгарадку, там недалёка ад Украіны, калі мы убачылі вясновую буслу, мы адразу крычалі такі вершык: «Буська, клечка, знесі мне яечко». Ну, такі палескі вершык. Вот з этого вершыка нарадзіўся большы верш. Ад імя нашай слаўнай птушкі. Кожны ведае, што бусел з галавы да брушка — сімвал роднай Беларусі. Вось якая птушка. І мяне шануюць людзі з любасцю найсамай. Тых людзей, якія любяць, я люблю таксама. У народзе агародзе чаўпата чаўпецца, ў прыпеўцы гарадзецкай пра бусла пяецца: «Буська ў клечку, нясі мне яечко, і не белае, не те, а яечко залатэ». Кожны бацькаўшчыну любіць, калі зразумее. Кожны бацькаўшчыну славіць, калі зразумее. На чужыне сонца паліць, на радзіме грэе, на Палессі, в родным полі, у балоце родным, так ці гэтак, а ніколі я не быў галодным. У народзе агародзе чаўпата чаўпецца, ў прыпеўцы гарадзецкай пра бусла пяецца: «Буська ў клечку, нясі мне яечко, не белае, не те, яечко залатэ». Да цяпла ляцець і мусіш, да чужога лета. Добра там, на Беларусі ж усё роўна лепей. Тут усё пяе, клякоча, тут на жабе жабка, тут дзяўчыне, як захоча, прынясу дзіцятка. У народзе агародзе чаўпата чаўпецца, ў прыпеўцы гарадзецкай пра бусла пяецца: «Буська ў клечка, нясі мне яечка, не белае, не таечка, залатая. Буська, клечка, нясі мне яечка, табе два, мне адна, каб сядзеў у кубле».